Прывітанне, шаноўнае спадарства! З вами Мікіта Моніч. Я хочу працягнуць свой расповед пра слуцкую анамалію, пра ўзорную мастацкую студыю Владзіміра Садзіна і некаторых з ягоных вучняў. Аповед пра самога педагога, мастака, графіка і ветэрана па спасылцы зверху ды ў апісанні. Там я паказваў вам ягоную графіку, а зараз будуць ягоныя вучні. І пачынаюць гэты спіс звычайна з братоў басалыгаў. Адной са слаўных дынастыяў у беларускім выяўленчым мастацтве. Першы басалыга – гэта Владзімір. Пэўна, ён ёсць першым беларускім мастаком, чыё працы я ўбачыў у сваім дзяцінстве. Убачыў і быў уражаны. Ён працаваў у галіне кніжнай і станковай графікі, дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва, экслібрыса, літаграфіі, афорта, лінагравюры, акварэлі гэтак далей. Ввогуле для беларускай школы графікі, той самай выдатнай, разнастайнай і надзвычай якаснай, ён ввогуле адзін са стаўпоў, слупоў, абапірышчаў. Прыгожае слова. Дык вось, ягонымі галоўнымі тэмамі былі нашая гісторыя і яшчэ больш нашая культурная гістарычная спадчына, спадчына Беларусі. Басалыга зрабіў шмат партрэтаў гістарычных ды культурных дзеячоў, а таксама вельмі стылёвыя выявы беларускіх славутасцяў. Серыя літаграфій помнікі дойлідства Беларусі, гэта тое, што я маю на ўвазе, дык вось яна шмат разоў і выстаўлялася, і друкавалася на паштоўках, плакатах, у кнігах, у школьных падручніках. І ведаеце, мне падаецца, што вось гэтыя серыі, зробленыя дзесяцігоддзі таму, усё яшчэ выглядаюць і якасна, і прывабна, і вельмі сучасна. З аднаго боку, у іх добра бачна веданне папярэдняй традыцыі еўрапейскай гравюры. А з другога, кожная ілюстрацыя смачная, па колерах, і быццам бы рухомая. Вось гэта быццам бы закальцаваны відэаролік, ці гіфка, у якой, асабліва для мяне, асабіста для мяне, чуваць і гукі, і пахі. І ўвогуле, як пішуць дасведчаныя людзі ў інтэрнэце, у сваіх графічных творах мастак выкарыстоўваў традыцыйную колеравую гаму, стылізацыю раслін, жывёл, абводку чорным контурам, клуазонізм называецца. А таксама ў іх прысутнічаў дэкаратыўны пас са стылізаваных кветак. Цікава, што сярод славутасцяў гэтага дойлідства Беларусі знаходзяцца, такія базовые, попсовые варианты. Ведаеце, класічны набор наших знакамітасцяў. Замкі, церквы, касцёлы. Але сярод іншага Владзімір Басалыга змясціў там слуцкую гімназію, старэйшую школку краіны. Чаму? Бо роднае, сваё, маларадзімістае. Бо вучыўся ў Слуцку і свой мастацкі шлях пачынаў са студыі Владзіміра Садзіна. Мая самая улюбёная ягоная серыя – гэта каляровыя літаграфіі «Мова наша родная». І не, Багушевіч тут зараз не палезе. Серыя прысвечаная беларускай азбуцы. Літаграфіі гэты мастак рабіў з 1989 па 91 год. То бок мы з ёй равеснікі. Над кожнай з ілюстрацыяў аўтар працаваў па некалькі месяцаў, падбіраючы адпаведныя кожнай літары мастацкія вобразы жывёл і птушак, этнаграфічных і гістарычных збудаванняў, і яму, Владзіміру, было вельмі важна распрацаваць дакладную кампазіцыйную будову, каб дзеці маглі б успрымаць з лёгкасцю і ў гэтую пабудову ўпісаць вялізную асноўную літару і мноства дэталёва перададзеных выяў, чыя назвы пачынаюцца на гэтую літару. І ведаеце, менавіта гэта ўсё пра кампазіцыйнасць, пра лёгкасць, пра каб уздзейнічала, спрацавала гэта, як мінімум з адным дзіцём. Са мной. Гэтая праца з літарай А была надрукавана на вокладцы першага тома расейска-беларускага слоўніку, таго, што быў у нас у хаце. Слоўнік быў, здаецца, трохтомны, і другі і трэці тамы былі шэрымі вокладкамі, без ніякіх выяваў. А вось першы быў белы і ўпрыгожаны літарай А. А ад Басалыгі. Тады я аўтара зразумела не ведаў, і не было нікога навокал, каб распавесці, і інтэрнэта, каб пашукаць. А вочы і сэрца, каб пабачыць і схамянуцца і зафіксаваць гэта ў памяці, былі.
Як жа я здзівіўся некалькі год таму, ці то 2-3, калі амаль выпадкова, ужо тут, з'ехаўшы з краіны, знайшоў гэтую серыю ў сеціве і аслупянеў, узгадваючы ўражванне, вось гэтае ўраджанне з дзяцінства. Я ўжо ведаў пра Басавыгу як значнае імя ў беларускім мастацтве, чуў пра яго ад сучасных беларускіх графікаў, нават распавядаў аб ім вам, я распавядаў аб ім як аб тым, хто адкрыў нам творчасць Алены Кіш, геніальнай сітнай мастачкі маляванак. Спасылка на колішні відос пра маляванкі будзе ў апісанні да выпуска, дзесьці там унізе. Але тут нітачка-то працягнулася ўжо з майго асабістага дзяцінства і асабістага вопыту, што, канешне, узмацніла эфект. Разам з Владзімірам ніву гістарычнай ілюстрацыі араў і ягоны брат Міхаіл. Ён аздобіў шмат кніжак класікаў. Купалы, Караткевіча, Танка, то бок таксама быў кніжным графікам. Стварыў вельмі ўразлівыя гістарычныя ілюстрацыі наконт бітваў на Нямізе ці Грунвальду, а таксама уяўныя партрэты гістарычных дзеячоў, выявы замкаў, гэтак далей. Ввогуле, Басавыгі працягнулі свой творчы ўнёсак не толькі праз свае біяграфіі, але і ў наступных пакаленнях. І адносна нядаўна я распавядаў пра пераможцаў чарговага восеньскага салону, дзе ў намінацыі скульптура перамог Ян Басавыга. Як кажуць у гульне тронаў, third of his name. То бок трэці, Басавыга трэцяга пакалення. Вось. І вяртаючыся да братоў, гэтыя вучні Садзіна яшчэ больш-менш укладаюцца у адказ чата ГПТ з папярэдняга відосу наконт традыцыяў беларускай спадчыны. А наступны вучань у Владзіміра Сцяпановича выглядае больш авангардна, бо гаворка ідзе аб Георгіі Скрыпнічэнка. Ён у беларускіх медыа звычайна ідзе з фармулёўкай «наш Далі». Быццам бы можна падзяліць усіх беларускіх мастакоў на 3 групы. Першае – Шагал наш. У гэтай групе там Суцін наш. Усе нашы. Другая група – наш Далі. Беларускі да Вінчы. І гэтага кшталту бздура. І трэцяя група проста наш. Наш, тутэйшы. Увогуле пісаць пра яго нават не варта, бо прагляды будуць ніякія. Дык вось, Скрыпнічэнка гэта мастак з другой групы. Наш, прасці Господі, Далі. Сальвадор, які наш беларус. Значыцца, ён таксама працаваў як графік, рабіў ілюстрацыі да кніжак, напрыклад, да вядомага класіка беларускай літаратуры Сервантеса з ягонай, значыцца, вядомай прозай Дон Кіхот. Але больш вядомы Скрыпнічэнка ўсё ж такі як мастак-жывапісец. І палотны ў яго амаль заўсёды вылучаюцца сваім колерам і спалучэннем рэалістычнага і, так бы мовіць, сюррэалістычнага. Але ведаеце, па-французску сюр значыць на, прыназоўнік такі. Sur la table. Sur la table. На стале. То бок, паміж рэчаіснасцю і сюррэальным няма зазору. Яны маюць мяжу, лінію судотыку. Сюр накладваецца на існасць, а выпіраецца на яе. І мастак добра ўмеў спалучаць амаль натуралістычна выпісаныя формы з дэкаратыўнымі альбо абстрактнымі ўстаўкамі. І ўсё гэта яшчэ і дапаўняў аплікацыі, альбо нават калажом. Скрыпнічэнка, бадай што адзін з выбітных вучняў Садзіна, што шырока прадстаўлены ў самім Слуцку. Як мінімум, я ягоныя творы ва мностве жыўцом упершыню пабачыў у мастацкай галерэі імя Садзіна у свой першы візіт у горад. Таму, калі вы ў Беларусі, а творы Скрыпнічэнкі яшчэ дэманструюцца ў галерэі, то гэта варты повад наведаць Слуцк. А трэцім прозвішча ў сённяшнім выпуску няхай будзе Владзімір Акулаў. Трэцім, бо ў Басавыгаў-то адно, так? Іх 2 Басавыгаў, а прозвішча адно. Дык вось, Акулаў гэта ўжо цяжкая артылерыя авангарда. З аднаго боку, для мяне гэта самы складаны для аповеду мастак сённяшняга спісу, бо я амаль не бачу ягоных твораў жыўцом. З другога боку, ён найбольш зразумелы мне жывапісна, бо актыўна чэрпае з экспрэсіянізму, які я трапятко люблю.
І пераклікаецца Акулаў з тымі мастакамі, чые творы, творчасць я бачыў жыўцом ды ўмею спажываць. Ён таксама наведваў студыю ў Садзіна ў Слуцку, але пасля вучыўся на мастацка-графічным факультэце Віцебскага педагагічнага інстытуту. А памятайма, які заборысты кактэйль з авангардыстаў у нас даўно ўжо булькае там, у Віцебску. І асабліва ўплыў у віцебскі перыяд на Акулава аказаў мастак і педагог Олег Орлоў. І калі што, у нашай гісторыі мастацтва ёсць два Олега Орлова. Адзін робіць вось так і збірае калекцыю Ісачова. І ён жывы, дзякуй Богу. А другі, вось гэты, ён, на жаль, ужо памёр, і менавіта ён паўплываў на Акулава. Дык вось Акулов пасля вучобы працаваў выкладчыкам выяўленчага мастацтва, дырэктарам Дома культуры ў вёсцы, вулічным мастаком, мастаком-афарміцелем. І ўвогуле Акулаў гэта і партрэты, і пейзажы, і галоўнае, гэта вельмі свабодны, моцны, своеасаблівы жывапіс. Такі, ведаеце, які займае прастору і нічога не саромеецца. Ці нават, мабыць, саромеецца, але займае прастору ўсё адно. Гэта ўпарты жывапіс, набычаны такі, але з крывой усмешкай. І я спадзяюся, што аднойчы змагу спакойна ды грунтоўна паглядзець ягоныя творы жыўцом. Пажадана у адмысловай частцы пастаяннай экспазіцыі новага музея сучаснага беларускага мастацтва пасярод Менска. Напрыклад, на плошчы Якуба Коласа. Мне падаецца, вось у гэтых двух вежачках і вялікіх будынках, вось дзе Беліта Вітэкс, вось там было б вельмі добра зрабіць музей сучаснага мастацтва. Бо, па-першае, горад варты. Па-другое, калекцыі ёсць. Па-трэцяе, жывапіс Акулава, мы ж пра яго, варты таго, каб знаходзіцца ў пастаяннай экспазіцыі Нацыянальнага музея. І Акулава, і Скрыпнічэнкі, і шмат каго з былых гадаванцаў гэтай слуцкай анамаліі, студыі Владзіміра Садзіна. Бо вы ж разумееце, я далёка не пра ўсіх распавёў. Там сярод тых, хто на чарзе, цэлы цэслер ёсць. І я спачатку думаў яго ўсё ж упіхнуць, там каленкай падпхаць, каб улез у хранаметраж. Але пасля вось як падумаў. Пра Владзіміра Цэслера толькі што зрабілі такі фантастычны відос Канаплёў Лейдзік з камандай. Ну, паглядзіце пакуль яго. А я пайду далей рыхтавацца ды адукоўвацца. Але хутка пабачымся. З вами быў Мікіта Моніч. Пока-пока. Ходите, люди, ходите. Давайте, сыходьте. Сыходьте. Каб з пуха я не выходзіў.